Добрый день усім аматарам беларускага футбола. Штучнае поле стадыёна Гакцар вітае вас на матчы 32-го тура чэмпіянату Беларусі сярод каманд жаночай лігі, дзе сустракаюцца футбольны клуб Смаргонь і футбольны клуб Мінск. Гуляюць у нас каманды з розных палюсоў турнірнай табліцы. Мінск вядзе барацьбу з Дынамо БДУФК за чэмпіёнства, і адразу анансуем, што у апошнім туры гэтыя каманды, лідары нашага чэмпіянату, згуляюць паміж сабой. Ну а Смаргонь знаходзіцца ў ніжэйшай частцы нашай з вами турнірнай табліцы. І будзем глядзець за тым, што будзе адбывацца ў сённяшнім матчы. Але ж зазначым мы, што сустрэча чакаецца галявой, сустрэча чакаецца багатай на моманты, бо пра гэта сведчыць статыстыка супрацьстаяння каманд у гэтым сезоне. 32-0 пакуль што на карысць Мінска за дзве сустрэчы. Сустрэча нумар 3 нас з вами чакае, і будзем глядзець за тым, што будзе адбывацца на поле. Распачнем мы гаворку хуценька пра склады каманд. Адразу адзначым, што працуе на матчы брыгада арбітраў з Мінска і Бабруйска. Прадставім адразу рэферы нашага сённяшняга матча. Галоўны суддзя Дмітрый Шэўчык, горад Мінск, яго асістэнт Іван Кавальскі, Мінск, Андрей Дегтяренко, Бабруйск, чацвёрты арбітр Тацяна Данькоўская, горад Гродна, і інспектор сустрэчы Дмітрый Доля, таксама горад Гродна. Расстаўляюцца каманды па поле, правяраюць арбітры цэласнасць сетак варот, усё добра, ніякіх пытанняў да іх няма, і таму чакаем мы, пакуль Дмітрый Шэўчык дасць у нас свісток да пачатку гэтай сустрэчы. Хутка будзем распачынаць, але пачнем гаворку са складаў каманд, пачнем з гасцей, і сёння бачым мы, што Мінск такім вось ледзь не палутарным складам гуляе. Пачнем гаворку пра каманду Андрэя Пышніка і распачнем з галкіпера. Сёння абараняе вароты нумар 63 Мар'яна Брылёва. У полі ёй дапамагае другі нумар Уляна Асаула, трэці Ангеліна Гірас, чацвёрты Карына Станкевіч, пяты капітан каманды Крысціна Кіянка, сёмы Вікторыя Ціхан, восьмы Паліна Астрейка, 16 Лізавета Іскарова, нумар 17 Яна Есьман, нумар 19 Александра Самойлова і нумар 77 Уляна Узун. Як мы уже казалі, Андрей Пышнік галоўны трэнер Мінска, і пераходзім мы да складу Смаргоні. І сёння ён наступны. Галкіпер сёння нумар 22 Ганна Лапа, ёй у полі дапамагаюць восьмы нумар. Вось першы момант у Мінска, і Ганна Лапа мяч у рукі забірае. Не атрымліваецца у гараджанак паразіць вароты суперніц з першай жа атакі. Паліна Астрейка у нас на вастрыі гэтай самай атакі была, но мы хуценька працягваем пра склад. Ганна Лапко, нумар 8, Дар'я Чудакова, 9, Варвара Сауткіна, нумар 11, Карына Савонь, нумар 15, Паліна Кавалёва, 20, Ангеліна Кавалёва, 21 нумар, Валерыя Карней, нумар 23, Паліна Санюкевич, нумар 43, Яна Тиханович, нумар 55, Александра Палуян, нумар 75. Паліна Санюкевич сёння з капітанскай павязкай, і галоўны трэнер футбольнага клуба Смаргонь Ірына Казеева. Вось такія стартавыя склады брыгады арбітраў, і мы з вами распачынаем сачыць за футболам. Мінск на правах фаварыта мяч забраў, і, дарэчы, зазначым мы, што Ганна Лапа, якая у гэтым матчы ўжо адно ратаванне зрабіла, гэта намінальны паўабаронца. Вялікая праблема ў Смаргоні з галкіперамі ў гэтым сезоне. Гуляюць часцяком на гэтай пазіцыі палявыя футбалісткі, і вось так прыходзіцца выходзіць з сітуацыі. Што тычыцца, дарэчы, сітуацыі не толькі ў турнірнай табліцы, але і па гульні, скажам мы з вами, што апошнім разам у апошнім туры Мінск пункты страціў, згуляўшы 1-1 з зоркай БДУ. Тады Діяна Бакум лік адкрыла, на 41 хвіліне гэта адбылося, але на 71 хвіліне Діяна Тропнікава лік зраўняла, зрабіла яго 1-1, і больш Мінск забіць не здолеў. І гэтая страта пунктаў дазволіла Дынамо БДУФК адарвацца ад сваіх суперніц па турнірнай табліцы. Дарэчы, зазначым мы з вами, што зорка
гэты тур пропускаем, а футбольные клубы Бобруйчанка и ДСШ Полесгу будут гулять завтра. Астатнія матчы тура у нас гуляются сегодня, все у 1 час, и скажем мы с вами, что покуль что нигде лиг не открыты. Динамо Брест сегодня супрацьстаіць Витебску, Динамо БДУФК гуляе супраць команды БФФ У-19 и Гомель гуляе супраць Могилевского Днепра. Вот такие у нас расклады на тур, а мы будем глядеть за яшчэ одной атакой футбольного клуба Минск. Разгортваецца яна праз цэнтр поля. Перадача на Астрейка. Далей ідзе мяч наперад, але ў становішчы па-за гульнёй знаходзіцца Елизавета Іскарова. І Смаргонь атрымлівае права на стандарт. Пошла передача наперад, але ж перахапілі мяч мінчанкі. Асаула аддае на Астрейка. Разганяецца Паліна, перадача на партнёрку. Гэта зноў жа Іскарова. Кіянка. Адгулялася ў штрафную, ёсць прыём, удар бісіклеты, але ж ты не забіваеш такія моманты, калі ты не Крыштиану Роналду ў матчы супраць зборнай Польшы ці Сергей Лынько. Вось зараз не атрымліваецца у Александры Самойлавай такі вось момант рэалізаваць. Добры удар, але ж не патрапіла ў створ футбалістка Мінска. І вось зноў жа гаражанкі ў сваёй атацы. Тихон мяч процягнула на фланг, там барацьба за яго адбываецца, і Карына Савонь вельмі актыўна ў яе ўступае, але ж зноў жа выходзіць мяч па-за межы поля. Зноў жа будзе Смаргонь уводзіць яго ад сваіх варот, і рыхтуемся мы да гэтага стандарта. Пайшла перадача наперад, але ж доходзіць яна толькі да футбалістак Мінска. Брылёва на партнёрку адгулялася і разганяе так свою каманду Яна Есьман. Пайшла перадача ў фланг, але ж сыходзіць гэты самы мяч па-за межы поля. Аут на штрафны на карысць Мінска. Парушэнне правілаў там зафіксаваў Дмітрый Шэўчык, і зноў жа Мінск валодае мячом. Іскарова аддае перадачу наперад. Самойлова ў штрафной прымае мяч, прабівае. Лапа, здаецца, ратуе, але ж дабіванне, і Крысціна Кіянка адкрывае лік у нашым супрацьстаянні. 1-0 на карысць Мінска. Вось так прапускае Смаргонь свой першы гол у гэтым матчы. 7 хвілін пратрымалася каманда Ірыны Казеевай, і зазначым, што вельмі складана Смаргонь у гэтым сезоне з Мінскам гуляць, але ж пратрымаліся дзяўчаты, якія сёння з'яўляюцца гаспадынямі поля, больш чым у двух апошніх матчах. Нагадаем, што 28 сакавіка Мінск быў мацнейшы з лікам 14-0. Тады, дарэчы, таксама Крысціна Кіянка лік адкрыла, але на 3-й хвіліне. А 24 чэрвеня таксама Мінск быў мацнейшы, лік быў большы, 18-0. Тады адкрыла лік прадстаўніца Мазамбіка Ланіка Цанваная. І вось так сёння Смаргонь па сутнасці рэкорд усталявала гэтага сезона, пратрымаўшыся без прапушчаных мячоў з Мінскам 7 хвілін. Дарэчы, зазначым мы той факт, што яшчэ ў апошнім сезоне былі моцна звязаныя гэтыя каманды паміж сабой. Смаргонь была такім вось неафіцыйным фарм-клубам Мінска, і многія дзяўчаты, якія зараз ёсць у заяўцы другой памоцы каманды Беларусі, калі сачыць за турнірнай табліцай, былі у складзе Смаргоні. Тая ж Ліяна Мірошніченка і тая ж Ангеліна Гірас, якая сёння ёсць у заяўцы на гульню і ў стартавым складзе, яны
гулялі ў складзе Смаргоні. Дарэчы, у апошнім сезоне Мінск у адной са сваіх пераможных гульняў, 2-0 скончылася тая гульня, забіваў намаганнямі Ангеліны Гірас, якая тады прадстаўляла Смаргонь. Вось такая вось цікавая статыстыка. У нас падача ў штрафную, Смаргонкі адбіваюцца, але не вельмі дакладна. Вось зараз дапрацоўваюць эпізод, дапрацоўваюць яго да стандарта. Вуглавы каля варот Смаргоні. Першы падобны стандарт мы з вами бачым у гэтым матчы. І будзем назіраць за тым, як Мінск будзе спрабаваць яго рэалізаваць. Падача ў штрафную, удар па варотах, зноў жа Кіянка на падборы, дабіванне, перакладзена, яшчэ адно дабіванне, і ўсё ж такі залятае мяч у вароты сённяшніх гаспадынь. 0-2 становіцца лік, і нават я не пабачыў, хто ж там канчаткова гэты мяч у вароты дабіваў. Крысціна Кіянка адзначаецца і галявой перадачай 1+1 у капітана Мінска. Ну а гаражанкі у нас узмацняюць свой перавес 0-2, і будзем глядзець за тым, што будзе адбывацца далей. Дарэчы, адкрываецца лік у нас і ў іншай сустрэчы. Дняпро забівае Гомелю, і калі зазірнуць у турнірную табліцу, Дынамо БДУФК 81 пункт у лайф-рэжыме, футбольны клуб Мінск 80. І нагадаю, што ў апошнім туры гэтыя каманды гуляюць паміж сабой. Дынамо пры такіх раскладах будзе хапаць згуляць у нічыю, Мінску патрэбна будзе толькі перамога. Яшчэ адна атака гаражанак, пайшла перадача ў штрафную, але ж ратуе Санюкевіч сваю каманду, зноў жа на правах капітана. Яшчэ адна падача, і Крысціна Кіянка прабівае, але прабівае па пазіцыі галкіпера. Пайшла перадача. Перадача не самая дакладная, Астрейка з мячом сустрэлася. І зноў жа Мінск валодае мячом. Уляна Асоула цягне яго наперад, аддае на Паліну Астрейка. І тая мяккую перадачу знаходзіць Крысціну Кіянку. Кіянка зноў жа на Астрейка адгулялася. І падача. Адбіваецца Смаргонь. Але ж пры усім статусе сустрэчы трэба зазначыць, што вельмі малады склад у гаспадынь сённяшняга матча. Толькі адна футбалістка у нас 2005 года нараджэння. Гэта Валерыя Карней, але ж у складзе ёсць і дзяўчаты 2008 года. А гэта дзяўчаты, якім толькі-толькі у гэтым годзе споўнілася 16 гадоў. Хапае футбалістак 2007 года, 2006. Но ў складзе Мінска ёсць і дзяўчаты, якія нарадзіліся ў апошнім стагоддзі. Тая ж Крысціна Кіянка, напрыклад, яна нарадзілася ў 1999 годзе. Але таксама склад даволі малады, але ж усё ж такі Смаргонь маладзейшая, складзеная гэтая каманда з выхаванак гродзенскага футбола, з выхаванак акадэміі Нёмана. І таму лагічна, што гэты сезон каманда Ірыны Казеевай праводзіць не ў Смаргоні, а в абласным цэнтры, таму што дзяўчатам проста прасцей так гуляць, прасцей з лагістыкай не трэба раз у 2 тыдні ездзіць у Смаргонь. На іншы край вобласці у нас добрая перадача, і Крысціна Кіянка не дацягнулася да мяча. 13-я хвіліна у нас з вами стала шчаслівай для футбольнага клуба Мінск. І сочым мы далей за гэтым матчам. Прыкладна 30 чалавек на нашай трансляцыі. Ну а Мінск зноў жа у атацы, зноў жа перадачу ў штрафную, і зноў жа лапа мяч у рукі забірае. У прынцыпе, пры двух прапушчаных, у якіх намінальнага галкіпера нельга абвінаваціць, добра яна глядзіцца на сваёй
да дадзенай пазіцыі. Вось зараз добры закід наперад, але нікога з партнёрак не было. Кавалёва адгулялася наперад адна з сясцёр Кавалёвых. Але ж не атрымалася гэта перадача. Зноў жа Мінск у сваю атаку пераходзіць. Зноў жа праз фланг, дзе знаходзіцца Паліна Астрейка. Падае яна ў штрафную. Кіянка і мякка ледзь не пераправіла мяч у вароты. Ідзе ён па-за межамі створу. І зноў жа будзе пачынаць Смаргонь ад сваіх варот. Паглядзім за гэтым эпізодам. Перадачу наперад, але не чапляюцца зноў жа за мяч смаргонскія дзяўчаты. І барацьба за мяч на палове поля гаспадынь. Зноў жа спроба Мінска разгарнуць сваю атаку, і гэта шанец забіць трэці. Гэта пенальці, пенальці дакладныя. І зарабляе яго Уляна Узун, якая пайшла наперад, пайшла ў атаку, была збітая суперніцай. І Дмітрый Шэўчык прызначае 11-метровы. Усё дакладна, ніякіх пытанняў да арбітра. Ні смаргонскія футбалісткі, ні іх лаўка запасных не выказваюць. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Каля мяча у нас Лизавета Іскарова, супраць яе Ганна Лапа. І будзем глядзець, хто ж пераможа ў гэтай дуэлі. Рыхтуецца 16-й нумар Мінска прабіць, разбег, удар, і гэта 0-3. Дакладны удар у дзявятку, і галкіпер нават не змяняе свайго становішча. Магчыма, не чакала такога удару Ганна Лапа, ці разлічвала, што пойдзе мяч вышэй за браму, але ж усё ж такі гэта ўсё здзержкі той самай непрофільнай пазіцыі. У нас 0-3 тым часам адзначаецца голам Лизавета Іскарова. І вось так, прыкладна за 15 хвілін Мінск забівае тройчы. Гол за 5 хвілін у нас з вами прыкладная статыстыка, і калі ўсё будзе так ісці, то прыкладна 16-0 Мінск сёння пераможа, калі не паскорацца дзяўчаты Андрэя Пышніка. Перадача ў штрафную, удар па варотах, і вышэй за браму ідзе мяч, але ж добрая такая спроба ў нас была ў выкананні Вікторыі Ціхан. Зноў жа Смаргонь рыхтуецца увесці мяч ад сваіх варот. Пайшла перадача наперад. Мінск за гэтую перадачу зноў жа чапляецца, і зноў разгортвае сваю атаку Іскарова. Разварочваецца, прыбірае адну суперніцу, прыбірае другую, аддае перадачу на партнёрку, якая дзейнічае ў цэнтры абароны. Гэта Карына Станкевіч, тая далей у фланг. Зноў жа Станкевіч з мячом. Асаула. Перавод на Паліну Астрейка. Прастрэл у штрафную не праходзіць. Адбіваюцца смаргонкі, і зноў жа Асаула на падборы. Зноў перадача, зноў недакладна, але ж Мінск чапляецца за мяч, але ж кіянка не прабівае зараз па варотах, не дазваляць ёй гэта зрабіць суперніцы. І Смаргонь спрабуе сваю атаку разгарнуць, ляціць наперад 23-й нумар гэтай каманды, гэта Валерыя Карней, самая старэйшая з футбалістак у чырвоных цішотках, але ж перахоплівае Мінск мяч, і Іскарова зноў жа разганяе так сваю каманду. Іскарова праходзіць на дрыблінгу суперніцу. Паліна Кавалёва спрабавала яе спыніць, але не атрымалася. Цяпер ужо супрацьлеглым ад нас флангам Мінск сваю атаку разгортвае, дзе знаходзіцца Ангеліна Гірас, тая дзяўчына, пра якую мы ўжо казалі, што гуляла яна апошнім сезонам у складзе Смаргоні. Пайшла перадача на кіянку, адкрыты далёкі вугал, кіянка прабівае, Лапа гэты мяч адбівае, не атрымліваецца дабівання у Уляны Узун. Яшчэ адзін удар, і зноў жа галкіпер Смаргоні ратуе сваю каманду, пераводзячы мяч на вуглавы.
І будзем мы глядзець за стандартам. Пайшла Іскарова яго падаваць. А ў Гродні у нас пагаршаецца надвор'е, распачынаецца невялікі дожджык. Але ж спадзяемся, што вось такім невялікім ён і застанецца да сканчэння гульні. Падача. У штрафную пералятае мяч усіх футбалістак, якія у ёй знаходзіліся. Кіянка зноў жа падае. Удар ад Асаулы. Спрабуе Узун мяч дабіць, але ж не атрымліваецца, і удар ад варот. Фіксуе у нас сыход мяча па-за межы поля адзін з асістэнтаў рэферы. І гэты сыход адбываецца ад футбалістак Мінска. Але ж зноў жа Мінск у сваю атаку ідзе. Узун на дрыблінгу мяч працягвае, але ж не зарабляе зараз пенальці, зарабляе толькі вуглавы, хаця на газон Уляна Узун звалілася. Мяняе Мінск футбалістку, якая будзе падаваць стандарт. Александра Самойлова пайшла да мяча. Зноў жа падача на бліжэйшую стойку. Удар па варотах пяткай ратуе адна з абаронцаў свае вароты, і мяч па-за межы поля сыходзіць. Зноў жа сыходзіць ад футбалістак Мінска, і зноў у нас з вами будзе удар ад варот. Такі вось, ведаеце, у нас матч нібыта фільм «Дзень сурка». Такое пачуццё, што вось тое ж самае мы наблюдаем на працягу першых прыкладна 20 хвілін. Смаргонь выносіць мяч ад сваіх варот, Мінск гэты мяч перахапляе і ідзе ў сваю атаку, дзе ці то забівае, ці то не забівае, і ўсё паўтараецца зноў. Смаргонь пачынае ці то ад сваіх варот, ці то з цэнтру поля, Мінск мяч перахапляе, і зноў жа мы сочым за атакай на вароты Смаргоні. Як і зараз будзем мы назіраць за гэтым эпізодам. Ну, а, дарэчы, у двух сустрэчах лік у нас пакуль што не адкрыты. Дынамо Брэст-Віцебск 0-0 і Дынамо БДУФК АБФ У-19 таксама 0-0. Падача у бок Іскарова, удар па варотах, і ратуе сваю каманду Ганна Лапа. Гэта такі вось, ведаеце, добры матч для таго, каб перакваліфікавацца канчаткова ў галкіпера. Няблага сёння дзейнічае гэта футбалістка на срэдні профіль, яшчэ раз падкрэсліваю пазіцыі. А ў нас Мінск пакуль што разгортвае сваю атаку. Гэта Уляна Асаула з мячом. Пайшла перадача наперад. І Мінск забівае чацвёрты. Памыляецца на выхадзе з варот Ганна Лапа, не страхуюць яе партнёркі. І вось так у нас залятае ў вароты Смаргоні гол нумар 4. Рыхтуемся глядзець далей за гэтым супрацьстаяннем. А у нас паціху ідзе справа да паловы першага тайма. 22-я хвіліна ўжо падыходзіць да свайго сканчэння, і 0-4 лік у гэтым матчы на карысць гасцей. Уляна Узун усё ж такі намагаецца свайго, забівае свой гол у гэтым матчы вось такім ударам. Добрым у дзявятку Уляна Узун прыбівае Ганну Лапу. Смаргонь адбіваецца ад гэтай атакі Мінска. Мар'яна Брылёва з мячом сустракаецца, і ледь не першы раз за гэтую палову тайма узгадваем мы галкіпера Мінска. Пасля таго, як агучылі склады, дарэчы, яна з шэрагу футбалістак, якая гуляла у свае часы за Смаргонь. Было гэта ў 22-м і 23-м годах. Ну, а у нас зноў жа Мінск у атацы.
Ангеліна Гірас. З мячом там не сустракаецца, ўсё ж таки выбіваюць суперніцы яго на вуглавы. І будзе ў нас выконваць стандарт зноў жа Мінск. Пайшла падача, удар па варотах, але ж ідзе мяч міма. Пасля удара Карыны Станкевіч. І будзе ў нас удар ад варот. Рыхтуецца Смаргонь выканаць гэты стандарт. Перадача недакладная, Уляна Асаула з мячом сустрэнецца. І аддае яго на Паліну Астрейка. Разганяецца тая па краі, аддае перадачу ў цэнтр. Ціха, але ж гучыць свісток арбітра. Узняты яго сцяжок, хаця мяч заляцеў у вароты Смаргонь, але гэты гол не будзе залічаны. Гэта становішча па-за гульнёй. І гэта стандарт на карысць Смаргоні. Рыхтуецца смаргонская капітан выканаць гэты стандарт. Гэта ў нас, нагадваем, Паліна Санюкевіч. І зноў жа Мінск. Мяч перахапіў, пераходзіць у сваю атаку. Каманда, дарэчы, яшчэ адзін гол забівае Днепр. Дняпро, выбачаюся, 0-2 ў тым супрацьстаянні. А ў нас зноў жа парушэнне правілаў і штрафны на карысць Мінска. Паглядзім, ці здолее скарыстацца каманда гэтым стандартам. І пакуль што зазначаем мы, што у супрацьстаяннях Дынамо БДУФК БФФ У-19 і Дынамо Брест-Віцебск лік не адкрыты. Рыхтуецца у нас Мінск. Выканаць стандарт. Удар па воротах. І лапа мяч усё ж таки забірае ў рукі. Хаця дзесьці ёкнула ў сэрцах у заўзятараў Смаргоні, калі мяч не пайшоў дакладна ў рукі галкіперу. І цяпер ужо Мар'яна Брылёва з мячом сустракаецца, дае перадачу на бліжэйшую да сябе Уляну Асаулу. Тая далей на Станкевіч. Зноў Асаула. Перадача на Астрейка. Тая далей бліжэй да штрафной гуляе. Самойлова з мячом сустрэлася, прытрымала, дала на Астрейка, тая на Асаулу. І пакуль што самы выніковы матч мы з вами назіраем у нашым гульнявым дні. Смаргонь адбіваецца, адпраўляе мяч на палову поля Мінска, дзе Карына Станкевіч з ім сустракаецца. І зноў жа Мінск у сваю атаку ляціць. Зноў жа Мінск будзе спрабаваць нешта прыдумаць у штрафной суперніц. Падача, але ж адбіваюцца Смаргонкі, адбываюцца не вельмі дакладна. Удар па воротах і зноў жа залятае мяч у вароты Смаргоні. Вось такі рыкашэт. І забівае Мінск свой чарговы 5-ы гол у гэтым супрацьстаянні. Будзем глядзець далей за тым, што у нас будзе адбывацца на полі. І 28-я хвіліна у нас становіцца для Мінска шчаслівай. Працягваем сачыць. Санюкевіч з мячом сустракаецца, адпраўляе яго наперад, але ж гэта здабыча для Мінска. Дапамагаюць там сёстры Кавалёвы.
гэтай барацьбе сваёй камандзе. Перахапляе Мінск мяч канчаткова. Узун. Перавод на партнёрку. Гірас адгулялася далей на сваю футбалістку. Гэта Самойлова была. Іскрова прабівае, трапляе ў галаву Крысціне Кіянке, і тая не пераводзіць усё ж такі мяч у створ. Не забівае. Усё ж такі Мінск свой 6-й гол. А у нас Маргонь рыхтуецца выканаць стандарт. Перадача наперад у бок Карней, але ж не праходзіць. Астрейка. На партнёрку гуляе, гэта Іскарова. Зноў жа аут на карысць Мінска. Іскарова. Аддае перадачу штрафную, але ж не сустракаецца там з мячом яе партнёрка. Вікторыя Тихон там знаходзіўся. Яша на падачу, Смаргонь адбіваецца і захоўвае мяч у гульні. Здавалася, але ж адпраўляецца ён па-за межы поля. Гэта аут на карысць Мінска. Яшчэ адна атака гаражанак. І вось Смаргонь спрабуе контрадказ зрабіць, але ж не атрымліваецца. Станкевіч. Трымаецца мяч у смаргонскіх дзяўчат, але нядоўга. А зноў жа Мінск сваю атаку разгортвае. Астрейка. Аддае перадачу на Саулу. Тая далей на Станкевіч. Гуляе тая не праз Ангеліну Гірас, а праз цэнтр спрабуе знайсці дакладную перадачу, але ж парушэнне правілаў, і будзе Смаргонь выконваць стандарт. Барацьба за мяч, якую выйграе ў нас Мінск, прычым зрабіўшы парушэнне правілаў. І Яна Гетьман вось так зарабляе стандарт для сваёй каманды. Стандарт, якім Мінск распарадзіўся не вельмі добра. І цяпер далёкі удар мы з вамі бачым, але ж ідзе ён вышэй за браму. Паглядзім, што адбываецца на іншых палях. 31-32 хвіліны ідуць ва ўсіх супрацьстаяннях, і зазначым мы, што сітуацыя не змяняецца. Смаргонь Мінск 0-5, Гомель Дняпро 0-2, Дынамо БДУФК АБФФ 19 і Дынамо Брэст-Віцебск 0-0. Мінск зноў жа ў сваёй атацы. Гірас падае ў штрафную, але ж адбіваецца там Смаргонкі. Зноў жа Мінск на мяжы штрафной, і зноў жа Смаргонь адбіваецца. Крылёва адпраўляе мяч зноў жа партнёрцы. Там Карына Станкевіч знаходзілася. Аддалі перадачу ўжо на Ангеліну Гірас. Узун. Не атрымалася перадача, і зноў жа Уляна Саула з мячом сустракаецца. Будзе другі нумар Мінска пачынаць атаку, але Смаргонкі там за мяч чапляюцца. Але ж зноў жа вынас туды да абаронцаў, да галкіпера Мінска. Зноў жа без ідэі, а проста каб адвесці пагрозу ад сваіх варот. Узун. Станкевіч гуляе, далей перадача на Гірас. Цягне яна мяч па фланзе, аддае перадачу на Узун. Уляна падае, і у кіянкі удар не атрымліваецца, хаця пустыя вароты заставаліся перад пятым нумарам Мінска. Толькі абаронцы Смаргоні там маглі б дапамагчы, яны гэта і зрабілі.
Ну, у нас становішча па-за гульнёй зноў жа фіксуецца ў Мінска і будем глядзець за стандартам. Перадача наперад, зноў жа, на футболістак Мінска яна ідзе. Есман. Гуляе на Узун. Тая далей на Іскараву. Іскарава ў фланг, дзе знаходзіцца Крысціна Кіянка. Перадача на Астрейка. Тая падае. І Ганна Лапа. Мяч, скажем так, адбівае. Бярэ яго ў рукі, але адразу адпраўляе гульню. Асаула. Спрабуе такую перадачу праз цэнтр зрабіць, не атрымліваецца. І вось шанец для Смаргоні на контратаку, але ж Карына Станкевіч першая была на гэтым мячы. Аддае перадачу на Брылёву. Тая далей знаходзіць Самойлаву. Закід на край, дзе знаходзіцца у нас Ангеліна Гірас і Уляна Узун. Выйграе 77-й нумар Мінска барацьбу з Смаргоні. І Яна Есман з мячом сустракаецца. Аддае перадачу на Асаулу. Астрейка. Асаула. І паціху ідзе справа у нас да перапынку. Пакуль што Мінск у нас дакладна з'яўляецца фаварытам супрацьстаяння, забіўшы 5. Ну а Смаргонь пакуль што толькі адбіваецца. Адну спробу атакі мы з вами пабачылі за гэтыя паўгадзіны. І вось, у прынцыпе, ўсё, што мы з вами пабачылі ў гэтым супрацьстаянні. Мінск больш актыўны, занадта больш. Ну а Смаргонь, ведаеце, гуляе як можа. Усё ж такі супрацьстаяць маладым дзяўчатам, прадстаўніц зборных розных узростаў. І ўсё ж такі адзін з фаварытаў чэмпіянату. І вось Мінск меў магчымасць забіць 6, але ж гэтай магчымасцю не скарыстаўся. 36-я хвіліна у нас з вами ідзе. Пакуль што 0-5 на карысць гаражанак. Зноў жа перадача недакладная ад футбалістак Смаргоні. Спроба праз закід наперад згуляць. Ну а зараз не атрымалася ў Кавалёвай апрацаваць мяч дакладна. Астрейка. Перахапілі мяч Смаргонкі. І парушэнне правіла ад Паліны Астрейка. У руку мяч ей папаў. Ну а Смаргонь зарабляе тым часам стандарт на сваёй палове поля. Закід наперад, але ж зноў жа гэта здабыча для Карыны Станкевіч. Бачым мы, што яны з Улянай Асаулай месцамі памяняліся. І цяпер ужо Мар'яна Брылёва з мячом сустракаецца. 37-я хвіліна у нас тым часам ідзе. І ўсё бліжэй і бліжэй перапынак. Ну а Мінск зноў жа спрабуе сваю атаку разгарнуць. Гэта не атрымліваецца ў сваёй контратацы. Смаргонь. Кавалёва паскараецца за мячом, але ж зноў жа Карына Станкевіч выйграе барацьбу. Была гэта Ангеліна Кавалёва, дарэчы, разгортвала на атаку з боку Смаргоні. І зараз чакае сястру Кавалёва і зарабляе Паліна парушэнне на карысць сваёй каманды. Уздымаюць яе на ногі партнёркі. Ну а мы будем глядзець за штрафным на карысць гаспадынь сённяшняга матча. Паглядзім, ці скарыстаецца Смаргонь сваёй магчымасцю. Александра Палуён каля мяча. Прастрэл у штрафную, але ж забірае мяч у рукі Мар'яна Брылёва. Разгортвае адразу галкіпер атаку сваёй каманды. Кіянка цягне мяч, але ж зацягвае яго па-за межы поля.
І у нас з вами аут на карысць Смаргоні. Моцны закид, але ж не праходзіць. Зноў жа Мінск мяч перахапляе, кіянка. Дала на партнёрку, тая далей на Асаулу. Станкевич. Моцны закид у штрафную, перадача, Тихан, удар по воротах. І няма дабівання. Гэта нават не удар быў, гэта такі моцны прастрэл, але ж партнёркі пад яго не падстроіліся, не здолелі яго замкнуць, і на 40-й хвіліне зноў жа не атрымліваецца ў Мінска скончыць атаку забітым голам. Ну а смаргонскія дзяўчаты тым часам будуць выконваць стандарт. Мінск мяч перахапіў. Але ж не атрымалася у Смаргоні вярнуць яго пад свой кантроль. Станкевич. Асаула. Перадача далей у край. Ангеліна Гірас у нас там знаходіцца. Узун. І недакладны пас. Смаргоні сваю атаку ідзе. Ангеліна Ковалёва наперад гуляе, не праходзіць. Узун. Ну, у нас узмацняецца такі невялічкі дожджык у Гродні, а Мінск тым часам зноў жа сваю атаку разгортвае. Астрейка. Перадача на Тихан. Тихан мяч цягне да мяжы поля і там перахапляе яго адна з футбалістак Смаргоні, прычым перахапляе так, што сыходзіць ён на вуглавы. Яшчэ адзін стандарт для Мінска. На 42-й хвіліне. І будзем глядзець за тым, як скарыстаюцца эпізодам гараджанкі. Падача ў штрафную. Станкевич прабівае здалёк, блакуецца гэта намаганне. Гірас аддае ніжэй на партнёрку. Яшчэ адзін удар здалёк, які блакуецца. І забірае мяч Смаргонь пад свой кантроль, але ж недакладная перадача. І зноў жа Мінск вяртае сабе мяч. Іскрава адпраўляе мяч у штрафную. Ніхто да яго не дацягнуўся, ніхто за яго не зачапіўся. І будзе галкіпер Смаргоні уводзіць яго наперад. Увод не атрымліваецца. І зноў жа мяч у футбалістак Мінска. Перадача на Самойлову ад Іскравай. Тая далей на Тихан. Тихан удар по воротах, але ж трапляе ў нагу галкіперу. Дабівання і не забівае зноў жа Мінск гол нумар 6. Такое пачуццё, што нейкія вышэйшыя эмоцыі Мінск праклялі пасля 5-го гола, і у якой б добрай пазіцыі не знаходзілася футбалістка Мінска, усё ж такі мяч у вароты не ідзе. Наперад гуляюць смаргонскія дзяўчаты. Мінск адразу уступае барацьбу за мяч. Яна Есьман выйграе гэтую барацьбу для сваіх партнёрак. Іскарава адгулялася з партнёркай, атрымала перадачу, спрабавала на Астрейка згуляць, але не атрымалася. І цяпер Мар'яне Брылёвай трэба за мячом паскарацца. Але ж праз такія спрынты можна галкіперу і сагрэцца. Усё ж такі халаднавата ў нас ужо на Беларусі. Лістапад месяц. І аут на карысць Мінска. Тым часам Паліна Астрейка будзе уводзіць мяч у гульню. Станкевич аддае перадачу на партнёрку. Самойлова там вядзе барацьбу.
выйграе яе, адгуляўся яна з Ангелінай Гірас. Падача мяккую штрафную, Узун прабівае, але ж Ганна Лапа мяч зноў жа забірае ў рукі. Тым часам не змяняецца ў нас сітуацыя. На іншых стадыёнах Дынама Брэст Віцебск 0-0, Дынама БДУФК АБФФ У-19, што прыемна чуць заўзятарам з Мінска 0-0, Смаргонь Мінск 0-5 і Гомель Дняпро 0-2. Вось такое у нас становішча ва ўсіх матчах. Нагадаем, што Бабруйчанка і ДЮСШ Палесгу гуляюць заўтра, а футбольны клуб Зорка БДУ у гэтым туры адпачывае. Рыхтуецца у нас сёння да пачатку яшчэ і матч першай лігі, дзе каманда АБФФ У-17 будзе гуляць са Слонімам. Праз 15 хвілін у нас распачынаецца гэтая сустрэча, і калі ёсць жаданне, можна падключыцца і да другога памоцы мужчынскага дывізіёна, пасачыць за сустрэчай. Ну, у нас тым часам Мінск зноў жа не рэалізуе момант, а у нас таксама ідзе апошняя хвіліна асноўнага часу першага тайма, і 0-5 пакуль на карысць гасцей. Саула гуляе наперад, Узун зачапілася за мяч, але ж падгуляла сабе рукой, і гэта стандарт для гаспадынь сённяшняга поля. Дынама Брэст адкрывае лік, і таксама адразу за імі адкрывае лік і Дынама БДУФК. Вось так у нас два Дынама ледзь не разам забіваюць, і ва ўсіх сустрэчах ёсць у нас мінімум адзін гол. Дынама Брэст Віцебск 1-0, Дынама БДУФК АБФФ У-19 1-0, Смаргонь Мінск 0-5, Гомель Дняпро 0-2. Ну, у нас тым часам перапынак. Нагадаем, што лік у нашым супрацьстаянні 0-5. Крысціна Кіянка на 8-й хвіліне лік адкрыла. На 12-й хвіліне у нас адбыўся аўтагол. Карына Савонь адправіла мяч у свае вароты. Потым на 16-й хвіліне гол з пенальці у нас адбыўся. Забіла яго Елізавета Іскарава. І потым двойчы Мінск забіў яшчэ на 23-й Уляна Узун і на 27-й Яна Еспан. Адзначыліся галамі, і вось такая у нас дыспазіцыя на перапынак. Адпачнем 15 хвілін, адпачнуць каманды і вернемся на штучнае поле стадыёна Гакцар, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся ў Гродна на штучнае поле стадыёна Гакцар, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння паміж Смаргонню і футбольным клубам Мінск. Пасля першай паловы сустрэчы зафіксаваны ў нас любімы лік групы Чайф 0-5, але ж, на жаль, для расійскіх выканаўцаў гуляюць у нас не Аргентына, Ямайка. І ўсё ж такі надвор'е у нас не аргентынскае, не ямайскае, а такое сапраўднае беларускае. І пад невялікі дожджык вяртаюцца каманды у нас на футбольнае поле. Гуляць тайм нумар 2. Бачым мы, што выходзяць адразу арбітры, ідуць правяраць цэласнасць сетак варот. І, ведаеце, для, як мінімум, варот, які абаранял у першым тайме Мар'яна Брылёва, гэта толькі фармальнасць, бо ніводнага удару нават у бок варот галкіпера Мінска мы не пабачылі. Ну, а Смаргонь тым часам прапусціла 5, могла прапусціць многа болей, там і дапамога Ганны Лапы, і промахі футбалістак Мінска дапамаглі менавіта такі лік зафіксаваць. У нас 4 замены адразу у складзе Мінска будуць адбывацца. Бачу я абедзвюх прадстаўніц Мазамбіка на броўцы, і пачынаюць у нас адбывацца замены. Васку Луйка Цанваны мяняе у нас Крысціну Кіянку, камусьці перайдзе і капітанская павязка. З'яўляецца у нас на поле Даніэл Сідалія Кута, яна мяняе Вікторыю Ціхан. Будзем глядзець далей за заменамі. Далей Уляна Асаула саступае месца Вікторыі Плесюк. Лизавета Іскарова мяняецца з Діянай Бакум, і у нас, дарэчы, не 4, а 5 замен у складзе Мінска. А перад гэтым тайм нумар 2. Лада Пашковская выходзіць замест Ангеліны Гірас. І таму стартавых склад Мінска у нас выглядае так. Мар'яна Брылёва галкіпер, нумар 63, нумар 2 Уляна Асаула, нумар 44 Лада Пашковская, нумар 4 Крысціна Станкевич, нумар 9 Васку Лоніка Цанване, нумар 10 Даніэл Сідалія Кута, нумар 11 Вікторія Плесюк, нумар 8 Паліна Астрейка, нумар 17 Яна Єсьман, і нумар 19 Александра Самойлова, нумар 77 Уляна Узун. Вось такі стартавы склад Мінска на тайм нумар 2. Ну, у нас тым часам першы удар ад варот у Смаргоні, у якой, дарэчы, склад не мяняецца, і хуценька мы яго агучым. Ганна Лапа галкіпер, нумар 22, у полі Ганна Лапко 8, Дар'я Чудакова 9, Варвара Сакутіна 11, Карына Савонь 15 нумар, Паліна Кавалёва 20, Ангеліна Кавалёва 21, Валерыя Карней 23, капітан каманды Паліна Санюкевич 43, Яна Тиханович 55 і Александра Полуян нумар 75. Галоўныя трэнеры адпаведна Андрэй Пышнік і Ірына Казеева. Но у нас тым часам Мінск у сваёй атацы. Падача ў штрафную, Уляна Узун там спрабуе раней з галкіпера паспець да мяча. Лапа выбівае яго на нагу футбалістца Мінска, але ў той удар не атрымліваецца, блакуецца ён. І брыгада, нагадаем мы яшчэ і брыгаду арбітраў, Дмітрый Шэўчык, рэферы з Мінска у нас галоўны, яго асістэнт Іван Кавальскі, Мінск, Андрэй Дегтярэнка, Бабруйск, 4-й суддзя Тацяна Данькоўская, горад Гродна, інспектор сустрэчы Дмітрый Доля, таксама Гродна. Ну, у нас тым часам распачаўся другі тайм ва ўсіх сустрэчах, і нагадаем мы, што у нас адбывалася у турнірнай табліцы у іншых супрацьстаяннях. Динамо БДУФК Беларусь АБФ 19 1-0, Гомель Дніпро 0-2, Смаргонь Мінск 0-5 і Динамо Брест Вітебск 0-0. Скасаваны там быў забіты гол брэсцкай каманды. Гучыць свісток арбітра, узняты сцяжок.
І таму становішча па-за гульнёй зафіксавана футбалістак Мінска. А мы рыхтуемся сачыць за стандартам на карысць Смаргоні. Падача. Не вельмі дакладна. Яшчэ адно парушэнне правілаў з боку футбалістак Мінска. І яшчэ адзін стандарт для гаспадынь. Адпраўляецца мяч наперад. Футбалісткі Мінска яго зноў жа перахопліваюць. Самойлова адгулялася з партнёркай. Разгортваецца атака Мінска. Перадача наперад. Адбіваецца Смаргонь намаганнямі Паліны Кавалёвай. І зноў жа Мінск мяч перахапляе. Дакладна пра дзяўчат з нумарамі 20 і 21 вы падумалі ў складзе Смаргоні. Яны сёстры, прычым, калі я не памыляюся, сёстры-близняткі. Таму вось такая цікавая у нас каманда Смаргонь. Ну а мы сочым за яшчэ адной атакай Мінска. І зноў жа становішча па-за гульнёй. Трапляе яго Яна Есьман. І зноў Смаргонь зарабляе стандарт. Ведаеце, нібыта гульню Барселоны пры Хансі Фліке сочым, але ж з супрацьлеглым лікам. Есьман. Цяпер ужо без становішча па-за гульнёй. Падача ў штрафную. Узун аддае перадачу на сваю партнёрку, і тая забівае гол. Адзначаецца у нас Васку Лоніка Цанване. Прадстаўніца Мазамбіка проста заносіць мяч у вароты. 0-6 на карысць Мінска на пачатку тайма нумар 2. І вось Цанване свой гол забівае. Чакаем мы гол і ад Даніэлсі далей Куты. Забыліся пра футбалістку з Мазамбіка абаронцы Смаргоні. Дазволілі ёй мяч прыняць і унесці яго па сутнасці ў вароты. Баку гуляе на Куту. Не атрымліваецца ў той дрыблінг. Зноў жа Кута з мячом. Перадача на Цанване. Ну а тая спрабавала перакінуць галкіпера. Разам з ёй перакінула і вароты. І зноў жа Смаргонь будзе ўводзіць мяч ад сваіх варот. Ну а у нас тым часам атака Мінска. Перадача ад Узуну штрафную. Кута прабівае, але ж не трапляе ў вароты. Зноў жа вельмі блізкая была мазамбікская легіянерка, каб забіць свой гол у гэтым супрацьстаянні. Ну, у нас зноў жа па класіцы удар ад варот Смаргоні. І моцная перадача наперад, якую Мінск перахапляе. Есьман гуляе на Куту, тая падае ў штрафную і зарабляе для сваёй каманды вуглавыя. Самойлова да мяча пабегла. Ну а калі гульня будзе праходить у такім тэмпе, то можам мы пабачыць самую найменш выніковую сустрэчу паміж Мінскам і Смаргоню ў гэтым сезоне. Усё ж таки першыя дзве сустрэчы былі згуляныя з лікамі 14-0 і 18-0, но у нас пакуль што толькі 6. Зноў жа сыходзіць мяч, зноў жа вуглавы, зноў жа Самойлова рыхтуецца яго падаваць. І будзем глядзець за гэтым стандартам. Падача, удар па варотах і 0-7. Забівае у нас яшчэ адзін гол. Мінск, робіць гэта Яна Есьман. І вось казалі мы пра тое, што не хапае галоў, а Яна Есьман літаральна са стандарта дае нам гэты гол. Ну а мы рыхтуемся да працягу сустрэчы.
Зноў жа Мінск актыўна пачынае атакаваць Бакум, аддае перадачу на партнёрку Пашковская. Перадача, але ж сыходзіць мяч па-за межы поля і гэта удар ад варот. Будем далей назіраць. Удар па воротах, але ж ідзе мяч па-за межы створу. І зноў Смаргоня распачынае сваіх варот, спрабуе разгарнуць атаку, але ж не атрымліваецца. Выйграе Астрейка тут барацьбу у суперніцы і аддае перадачу на Мар'яну Брылёву. Брылёва адразу наперад, не вельмі дакладная перадача, але ж даходзіць мяч да Паліны Астрейка. Уключаецца тут у прэсінг футбалісткі Смаргоні, у першую чаргу Варвара Сауткіна і Дар'я Чудакова. Але ж Мінск у сваёй атацы. Узун. І смаргонкі выносяць гэты мяч па-за межы поля. Аут на карысць Мінска. Ну, а тым часам зазірнем мы у тое, што адбываецца у паралельных сустрэчах. І скажем мы з вами, што нідзе нічога не змянілася. 54-я хвіліна ў нас ідзе. Мінск у сваёй атацы. Падача! Даходзіць мяч да Станкевіч. І толькі аут яна зарабляе на карысць сваёй каманды, нават не вуглавы. Цанване. Станкевіч. Падача ў штрафную. Пералятае мяч смаргонскую футбалістку, якая па ім не трапляе, але ж не праходзіць і прастрэл. І зноў жа Смаргонь адбіваецца. Палуян там спрабуе у барацьбу за мяч уступіць. Ну а мы глядзім далей за нашым супрацьстаяннем. Дарэчы, скажем мы з вами, што гуляе зараз і зборная да 19 гадоў мужчынская, якая распачала свой матч кваліфікацыі да чэмпіянату Еўропы супраць Харватыі, і пакуль што нашыя хлопцы прайграюць з лікам 0-1. Ну, у нашым матчы вы усе добра ведаеце, што адбываецца. Зноў жа распачынае Смаргонь ад сваіх варот. Зноў жа недакладна. І 56-я хвіліна у нас з вами ідзе. Узнятая рука галоўнага арбітра, сцяжок бакавога, і гэта становішча па-за гульнёй. 34 чалавекі сочыць за нашай трансляцыяй на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». І спадзяемся, што знаходзяцца яны ў лепшых умовах, чым ваш каментатар, дзесьці пад коўдрай з кубачкам кавы ці гарбаты. Ну а мы тут са стадыёна Гакцар у Гродні пад невялічкі беларускі дожджык павінны гэты матч для вас каментаваць. Але ж падтрымка тых 34 чалавек, якія сочаць трансляцыю, нас вельмі сагравае. Ну а мы далей сочым. Затым як Карына Станкевіч валодае мячом. Аддае перадачу на Яну Есьман. Бакум. Нетыпова нізка для сябе Діяна дзейнічае. І няўдалая перадача. Лада Пашковская з мячом не сустракаецца. І гэта удар ад варот.
Застаецца ў нас один тур да сканчэння чэмпіянату Беларусі сярод жанчын. І нагадаем мы з вами падзеі 33-го тура. Смаргонь поедзе ў Мінск, дзе будзе гуляць супраць Зоркі БДУ. ДЮСШ Палесгу будзе прымаць Гомель. Віцебск згуляе з Бабруйчанкай. АБФФ У-19 сустрэнецца з брэсцкім Дынама. Ну а галоўным матчам тура, ой-ой-ой, які момант, удар па варотах ад Узун, але ж прамякому галкіпера трапляе Уляна. Ну а галоўным матчам нашага тура будзе супрацьстаянне Мінска і Дынама БДУ-ФК. Ну а пропускае апошні тур у нас футбольны клуб Дняпро. Для магіляўчанак сённяшняя перамога можа стаць апошняй і стане апошняй у чэмпіянаце. Ну а тым часам, дарэчы, змяняецца дыспазіцыя ў Мінску. Дынама БДУ-ФК забівае ў вароты юнацкай зборнай, базавага клуба юнацкай зборнай другі гол. 2-0 у матчы Дынама БДУ-ФК АБФФ У-19. І мы з вами да апошняга жаночага класіка ў сезоне. Ой-ой-ой, момант у Мінска, удар па варотах 0-8. Уляна Узун афармляе яшчэ один чарговы гол Мінска. І да жаночага класіка мы з вами падыходзім у тым становішчы, што Дынама будзе абганяць Мінск на 3 пункты. Пры тым, што асабістыя сустрэчы у нас на карысць Дынама БДУ-ФК, 2-1 на карысць бела-блакітных. Каманды згулялі ў маі, 0-0 было у другой сустрэчы ў жніўні, і таму Мінску для таго, каб пры роўнасці пунктаў абыходзіць бела-блакітных, трэба выйграваць за розніцай мінімум у 2 мячы. Але калі Мінск пераможа, напрыклад, 1-0, то трэба будзе падлічваць розніцу забітых прапушчаных. У Мінска яна складае плюс 182, у Дынама БДУ-ФК яна складае плюс 195. Усё ж таки дынамаўкі ў гэтым кампаненце лепшыя за суперніц. І калі Мінск выйграе, напрыклад, 1-0, то Дынама ўсё роўна пры роўнасці пунктаў стане чэмпіёнам па дададзеных паказчыках. Ну а калі Мінск пераможа з вялікай розніцай, то тады па асабістых сустрэчах Мінск будзе лепшы. Вось такая у нас дыспазіцыя. Ну а мы далей назіраем. Яшчэ адна атака гараджанак. І гэты матч, гэта добрая магчымасць паправіць статыстыку. Удар здалёк ад куты не праходзіць. Спроба Есьман таксама блакуецца. Станкевіч дае перадачу. Даходзіць мяч да Паліны Астрейка. Тая на Цанване гуляе. Зноў жа Астрейка. Бакум. Цанване, удар па варотах, і ляціць мяч па-за межы поля. Рыхтуецца Смаргонь выканаць стандарт. Но у матчах Гомель-Дняпро і Дынама Брэст-Віцебск у нас нічога не змяняецца тым часам. 62-я хвіліна у нашым супрацьстаянні ідзе. І менш за паўгадзіны застаецца да сканчэння гэтай сустрэчы 32-го тура, у якой Мінск разгромна перамагае Смаргонь. Ну а пакуль што перахапляюць мяч дзяўчаты ў чырвоных цішотках, але ж Ангеліна Кавалёва не здолела яго ўтрымаць. І зноў жа Мінск намаганнямі Плісюк разгортвае сваю атаку.
Цанваны. Перадача на партнёрку. Удар по воротах ад Узун. І становішча па-за гульнёй будзе ў нас зафіксаваная. Ланіка Цанваны ў яго забралася. Прадстаўніца Мазамбіка, як і Даніэл Седалія Кута. І вось калі Дынамо БДУФК ў гэтым сезоне гуляе цалкам беларускім складам, то Мінск знайшоў некалькі легіянерак. Не толькі у Мазамбіку, але і ў іншых краінах, но нас тым часам ледзь не заляцеў 9-ы. У вароты Смаргоні, але ж пайшоў мяч па-за межамі створа. Рыхтуецца удар ад варот. З боку смаргонскіх дзяўчат, ну а тым часам Дняпро забівае Гомелю 3. Сочым далей за нашым супрацьстаяннем. І зноў удар ад варот Смаргоні. Такое пачуццё, што ніхто нікуды ўжо не спяшаецца. Мінск свае галы забівае. Хаця маглі дзяўчаты Андрэя Пышніка забіць і больш. І здаецца мне, што галоўны трэнер Мінска не задаволены будзе вынікам сённяшняга супрацьстаяння. Ну а смаргонкі ўжо проста нікуды не спяшаюцца, сканчваюць чэмпіянат. І скажем мы з вами, што Смаргонь застаецца ў нас на апошнім месцы. 4 пункты у каманды Ірыны Казеевай, розніца 7,230. І толькі пры умове перамогі сёння і перамогі ў наступным туры здолее Смаргонь дацягнуцца да 10-го месца, дзе знаходзіцца ДЮСШ Палесгу. Але ж суперніцы павінны гэтыя 2 матчы прайграць. Зноў жа Смаргонь распачынае атаку, распачынае няўдала. І будзем сачыць з вами зноў жа за атакай Мінска. Самойлова пацягнула мяч, аддала перадачу на Паліну Астрейка, але ж зноў жа становішча па-за гульнёй. Зноў жа Мінск валодае мячом. Ну а мы назіраем за атакай сталічнай каманды. І зноў становішча па-за гульнёй. Што тычыцца, дарэчы, нашых мінскіх мазамбікскіх легіянерак, то прадстаўляюць яны адну з наймацнейшых зборных Паўднёвай Афрыкі. І вось, напрыклад, нядаўна зборная Мазамбіка гуляла на Кубку Касафа. Гэта кубак, які ўключае ў сябе краіны якраз Паўднёвай Афрыкі, і там толькі ў паўфінале прайгралі ў ёй момант. І Даніэла Кута яго не рэалізуе. Прайгралі зборнай Паўднёвай Афрыкі, Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі, якая саступіла, дарэчы, Замбіі. Вось такая у нас сітуацыя ў жаночай зборнай Мазамбіка. Па становішчы на жнівень нашага 2024 года займала гэтая каманда 171 месца ў рэйтынгу FIFA. Ну а мы
мы пакуль назіраем за яшчэ адным ударам ад варот. Яшчэ одна атака Мінска распачынае у нас разгортвацца. І Даніэл Акута дае перадачу на Ладу Пашковскую. Палуян там у барацьбе з суперніцай. Ну, ў гэтай барацьбе сыходзіць мяч па-за межы поля. І рыхтуецца у нас стандарт. Подача ў штрафную. Цанване сустракаецца з мячом. Зноў жа падае. Ой-ой-ой, трапляе суперніцу, ад якой мяч залятае ў вароты. Александр Палуян, калі я не памыляюся, афармляе аўтагол. Вось такая нечаканасць, неспадзяванасць. Ну, а, дарэчы, для параўнання зборных трэба зазначыць, што калі зборная Мазамбіка займае 171 месца ў рэйтынгу FIFA, то зборная Беларусі знаходзіцца на 55-м месцы. Вось такія ў нас легіянеркі гуляюць у футбольным клубе Мінск. Легіянеркі афрыканскія, но у нас 0-9. Тым часам становіцца лік. Але ёсць у складзе Мінска і футбалісткі з іншых краін. Напрыклад, ёсць Алена Грознова, якая прадстаўляе Расію, ёсць Марыя Демидова, прадстаўніца Казахстана. І вось дзве легіянеркі з Мазамбіка. Вось такі у нас легіянерскі склад футбольнага клуба Мінск. Кута аддае перадачу на Узун. Тая на партнёрку спрабуе згуляць. Но у нас тым часам парушэнне правілаў з боку футбалістак Мінска. І рыхтуецца у нас стандарт. Зноў жа Мінск у сваёй атацы. Падача ў штрафную. Даніэл Акута ўсё ж такі свой гол забівае. І, што сімвалічна, 10-й нумар Мінска афармляе 10-й гол у вароты Смаргоні. 0-10 у нашым матчы. І тым часам у іншых супрацьстаяннях у нас забівае толькі Дняпро гэтак жа актыўна. У іх супрацьстаянні з Гомелем 0-4. Ідзе у нас тым часам 71-я хвіліна. 20 хвілін застаецца да сканчэння асноўнага часу. Цанване. І вось адзначыліся ў нас усё ж такі галамі абедзве легіянеркі з Мазамбіка. Есьман пробівае па варотах, але ж у створ не трапляе. 17-й нумар Мінска. І рыхтуецца Ганна Лапа адправіць мяч у гульню ад сваіх варот. Аддае гэта права партнёркам, галкіпер. І будзем назіраць за стандартам. Зноў жа Мінск ідзе ў сваю атаку. І зноў стварае эпізод у варот суперніцы, але ж Смаргонь адбіваецца. Пашковская прабівае па варотах і не забівае. Абаронцы Смаргоні і галкіпер ратуюць свае вароты. А мы сочым за яшчэ адной атакай Мінска. Станкевіч.
з мячом сустрэлся, распачынае наступ сваёй каманды. Не самая удалая атака. Але ж зноў жа Мінск у наступе. Удар па варотах ад Діяны Бакум, блакуецца гэтая спроба і вуглавы. Разгулялі хутка футбалісткі Мінска, падаюць у штрафную, Смаргонь адбіваецца. І будзем глядзець мы зноў жа за тым, як Мінск будзе спрабаваць сваю атаку разгарнуць. Пашкоўская аддае перадачу на партнёрку, гэта Плесюк. Подача. Удар по воротах от Куты, рикошет и забирая мяч у руки голкипер Смаргони. Цанване выпускае мяч па-за межы поля і дае магчымасць партнёркам увесці мяч у гульню. Пасля стандарта Станкевич. Бачым, што ніякай актыўнасці па сутнасці у нас на лаўках не адбываецца. Андрей Пышнік, магчыма, не задаволены лікам, не задаволены колькасцю момантаў, якая не рэалізавала каманда. Ну а Ірына Казеева добра разумее ўзровень сваіх дзяўчат, што вельмі складана ім з Мінскам весці барацьбу. Казеева сама добрая статусная футбалістка. Нарадзілася яна у Гомлі ў 1974 годзе, пачынала гуляць яшчэ за савецкім часам, за Магілёўскую надзею, пагуляла за тую ж самую Магілёўскую надзею яшчэ і ў часы незалежнасці. Но у нас пакуль што Мінск у атацы, стварае момант і Ганна Лапа забірае мяч пасля удара. А потым быў перыяд за брэсцкую Вікторыю, ну а потым вялікі легіянерскі перыяд, калі Ірына Казеева гуляла ў Расію за Кубаначку, Ладу, Энергетык, Каўказскія мінеральныя воды. Потым у 2004 вярталася ў Беларусь пагуляць за Бабруйчанку і зноў жа далей гуляла ў Расіі за Надзею з Нагінска, Ладу і СКА Ростов. З 96 по 2000 год Ірына Казеева была футбалісткай зборнай Беларусі. Вось такая статусная футбалістка працуе трэнерам Смаргоні, срэбраны прызёр, уладальнік Кубка Расіі. Гуляла яна у Бабруйчанцы, у складзе Бабруйчанкі ў Еўракубках. І таксама Казеева станавілася срэбранай медалісткай чэмпіянату Беларусі. Вось такія ў яе дасягненні. Працуе яна апошнім часам у акадэміі Гродзенскага Нёмана. І працуе якраз менавіта ў тых аддзяленнях, дзе ёсць дзяўчаты, менавіта з дзявочымі камандамі. Вось калі на базе акадэміі Нёмана перастваралася, скажем так, жаночая Смаргонь, менавіта Ірына Казеева узначаліла гэтую каманду як спецыяліст, які лепш за ўсё гэтых дзяўчат ведае. Ну, нас тым часам Ганна Лапа адпраўляе мяч наперад. Мінск у сваёй атацы, адбіваюцца Смаргонкі ад гэтага намагання. І Цанване з мячом паскараецца прадстаўніца Мазамбіку, аддае перадачу на партнёрку, ляжыць Цанване на газоне. Магчыма, падвярнула нагу. І тут, дарэчы, цікавы эпізод. Суперніца дапамагае афрыканскай футбалістцы ўзняцца на ногі. Не часта такое можна пабачыць.
І у нас зноў жа атака Мінска. Діана Бакум цягне мяч у штрафную і удар ад варот толькі. Мы з вами пабачым. Ну а тым часам рыхтуецца Смаргонь гэты стандарт выканаць. Сямдесят 8-я хвіліна. І трэба зазначыць, што Дынамо БДУФК у вароты АБФ У-19 забівае трэці. 5-й гол у вароты Гомеля забівае Дняпро. Ну а Дынамо Брэст і Віцебск у нас пакуль што маўчаць у плане галоў. Застаецца у нас ужо блізка да 10 хвілін да сканчэння матчаў. 78-я хвіліна у нас ідзе ва ўсіх 4 супрацьстаяннях. Нагадаем вам, што заўтрашні матч бабруйчанкі і ДЮСШ ПЛСГУ для тых, хто цікавіцца жаночым футболам, распачнецца не тыпова рана, а 10:30. Гэтая гульня у нас распачынаецца на стадыёне імя Пракапенкі ў Бабруйску. Як заўсёды на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі» вы пабачыце яе прамую трансляцыю. Ну, у нас тым часам 79-я хвіліна і лік 0-10 на карысць Мінска. А мы будзем назіраць за гэтым супрацьстаяннем. Пайшла перадача. І зноў жа вуглавы на карысць Мінска. Но у нас гэтая сустрэча паціху ідзе да свайго лагічнага сканчэння. І галоўнае пытанне, колькі яшчэ Мінск паспее забіць і колькі Смаргонь дазволіць. Падача ў штрафную. Кута спрабавала прабіць, не атрымалася. Смаргонкі не вельмі ўдала з абароны выходзяць. Мінск мяч перахапіў. Астрейка адгулялася ў фланг. Пашкоўская. І выносяць мяч футбалісткі Смаргоні. Куды падалей да валоданню Мар'яны Брылёвай. Але ж не даходзіць мяч да галкіпера, сустракаецца з ім абаронцы. Станкевіч. Зноў перадача. Падача на мяжу штрафной. Цанване і знаходзіцца мазамбікская легіянерка, устаноўшы па-за гульнёй. Гэта фіксуе асістэнт рэферы. І у нас стандарт на карысць Смаргоні. 10 хвілін прыкладна застаецца да сканчэння гульні. І 10 галоў мы з вами ў ёй пабачылі. 2 аўтагалы, 1 пенальці і 7 галоў, якія былі забітыя футбалісткамі Мінска. 81-я хвіліна у нас з вами ідзе. І, дарэчы, змена ліку ў паралельным супрацьстаянні. АБФ У-19 усё ж таки забівае ў вароты Дынамо БДУФК. 3-1 лік у тым матчы. Но у нас Кута чапляецца за мяч, дае перадачу на Узун. Прабівае яна па варотах, але ж Ганна Лапа гэты мяч у рукі забірае. Пакуль што брэсцкая Дынамо і Віцебск у нас маўчаць у плане галоў. І калі ўсё так у нас і скончыцца, то Дынамо БДУФК 83 пункты, розніца забітых прапушчаных плюс 195. Мінск 80 пунктаў, розніца забітых прапушчаных плюс 184. Трэцяе месца Зорка БДУ 68 пунктаў. І ўжо ніхто на гэтае трэцяе месца не паглядзіць. Таму без розніцы забітых прапушчаных. Чацвёртая АБФ У-19 49 пунктаў. Пятая Віцебск 48 пунктаў. Шостая Дняпро 47 пунктаў. Сёмае месца Дынамо Брэст 38 пунктаў. Восьмае месца Бабруйчанка 27. Девятое
Гомель 13, 10 США Полесгру 9 и 11 Смаргонь 4. Вось такая у нас ситуация у турнірнай таблицы. Вуглавы рыхтуюцца у нас на карысць Мінска, і будем мы сачыць за гэтым стандартам. Зазначым, дарэчы, што прапусцілі мы яшчэ адзін гол Мінска. Размаўляючы пра турнірную табліцу, Цанване стала яго аўтарам. Пішуць там у каментарах, што за першае месца не глядзяць розніцу забітых прапушчаных, трэба быць пераможцам сустрэчы, але ж мы падлічваем усе магчымыя варыянты. Калі Мінск пераможа з розніцай у 1 мяч, асабліва калі Мінск пераможа з лікам 2-1, то тут будзе 100% роўнасць па асабістых сустрэчах, і трэба будзе ўключаць дададзеныя паказчыкі. Там падлічваем мы і розніцу забітых прапушчаных, але трэба дакладна глядзець у рэгламент, трэба глядзець, ці не будзе пры дакладнай роўнасці паказчыкаў паміж Мінскам і Дынама БДУФК у асабістых сустрэчах прызначаны залаты матч. Цікава будзе паназіраць вось за такім развіццём падзей, бо у мужчынскім футболе літаральна нядаўна мы маглі пабачыць такое вось падзею. У 2017 годзе, напрыклад, Дынамо было блізкае да залатога матчу, але ж добра мы памятаем, асабліва добра памятаюць гродзенскія заўзятары, 2002 год. Не вельмі хочуць яны ўзгадваць менавіта сам залаты матч, але Нёман тады да апошняга вёў барацьбу з барысаўскім БАТЭ за чэмпіёнскі тытул і настолькі вёў яе да апошняга, што асноўнай часткі чэмпіянату на гэтую барацьбу не хапіла, і вымушаная была федэрацыя футбола прызначаць яшчэ адзін матч паміж Нёманам і барысаўскім БАТЭ. Барысаўчане тады перамаглі. Вось такім фармаце, скажем так, суперкубку, гранд-фіналу разгулялася у нас чэмпіёнства ў 2002 годзе. Астрейка валодае мячом. Тым часам, пакуль мы адпраўляліся ў 2002 год, Мінск разгортвае сваю атаку, але робіць гэта не вельмі хутка. Астрейка дае перадачу ў штрафную. Цанване, удар па варотах, але ж міма створа мяч ідзе. А тым часам 85-я хвіліна у нашым матчы. І не вельмі ўдала распачынаюць гульню футбалісткі Смаргоні ад сваіх варот. Але ж гэтай памылкай Мінск не карыстаецца. Прабіваюць дзяўчаты міма, і робіць гэта Александра Самойлова. Усё менш і менш часу застаецца у нас да сканчэння гэтага матча, і хуценька ўжо зможам мы падводзіць яго вынікі. Мінск забіў у першым тайме 5, у другім здолеў забіць 6 і паправіць сваю розніцу забітых прапушчаных. Але ж нагадаем мы, што гэта будзе хутчэй за ўсё найменш выніковы матч у гэтым сезоне паміж Мінскам і Смаргонню. Усяго 11 галоў у варотах Ганны Лапы мы пабачылі пакуль што. Але вось зараз можа быць і гол нумар 12. Вуглавы Мінск зарабляе. І будзем глядзець, ці скарыстаецца каманда Андрэя Пышніка стандартам. Рыхтуецца падача. Самойлова каля мяча. Отправляется мяч на далекую стойку и залетает в вороты. 12-0. Александра Самойлова забивая прамым ударом з вуглового. Не часто мы такое бачым, але ж вось Александра Самойлова здолела
Здавалася падача на далёкую стойку, але ж вось так па-здрадніцку заляцеў мяч у вароты Смаргоні. І у нас з вами прамы гол з вуглавога. Былі спробы у Самойлавай забіць і ў першым тайме, нічога не атрымлівалася, але ж вось напрыканцы сустрэчы Александра прыгожы гол аформіла ў вароты Смаргоні. Ну, а тым часам можам мы паціху пачынаць падводзіць вынікі сустрэчы. 8-я хвіліна Крысціна Кіянка 0-1, 12-я Вікторыя Ціхан 0-2, 15-я з пенальці Елизавета Іскрова 0-3, 22-я Уляна Узун 0-4, 28-я Яна Єсьман 0-5, 50-я хвіліна Лоніка Цанване 0-6, 52-я Яна Єсьман 0-7, 58-я Уляна Узун 0-8, 59-я Уляна Узун 0-9. Хитрик Узун мы з вами побачили. 73-я хвіліна Даніэл Акута. Даніэл Седалі Акута, калі дакладна казаць імя гэтай мазамбікскай легіянеркі 0-10. 82-я хвіліна Лоніка Цанване 0-11 і 88-я хвіліна Александра Самойлова 0-12. Хитрик Узун, дубль Єсьман мы з вами побачили, дубль Цанване і вось яшчэ пэўную колькасць галоў ад іншых футбалістак. Але ж у турнірнай табліцы Дынамо БДУФК застаецца на першым месцы з перавесам у 3 пункты і сапраўды важны матч чакае Мінск у наступным туры, які стане апошнім, у якім у нас будзе вырашацца, хто ж стане чэмпіёнам і хто ж па чэмпіёнскім шляху будзе прадстаўляць Беларусь у жаночай лізе чэмпіёнаў. Але ж усё у нас яшчэ будзе вырашацца таксама у табліцы бамбардзіраў. Там у нас роўнасць паміж Каралінай Жытко і Алінай Харашчак. І менавіта яны будуць у нас змагацца за статус лепшага бамбардзіра чэмпіяната. Ну а на гэтым гучыць у нас свісток галоўнага рэферы. Заканчваецца наша сустрэча. Мінск перамагае Смаргонь з лікам 12-0. Пра ўсіх аўтарах галоў мы з вами згадалі, усіх іх павіншавалі. Ну а Смаргоні мы ўсё ж таки спачуваем за гэтай паразы і прызываем заўзятараў і дзяўчат не сумаваць, бо вынікі ўсё ж таки прыйдуць. Але ж нагадаем, што працаваў на гэтым матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч. Як заўсёды пажадаю вам добрых выходных, добрага здароўя ў гэтыя холодныя лістападаўскія дні, і мы з вами сустрэнемся на матчах вышэйшай першай, другой жаночай ліг у эфіры Яснае ТБ і сродкаў Федэрацыі футбола. Як заўсёды скажу вам, да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.